Прывітанне, мае дарагія сябры! Сёння з вами мы пачынаем чытаць нарыс Міхася Чарняўскага «Страла Расамахі». Ад аўтара. У дзяцінстве хадзіць у школу мне трэба было кіламетры 2 з нашага хутара у суседнюю вёску. Абсаджаны старасвецкімі бярозамі гасцінец спачатку вёў з узгорка на ўзгорак, а затым спускаўся ў балоцістую лагчыну. З правага боку адкрываўся далягляд з дубамі ля балот, з ельнікамі і хутарамі ў ліпавых прысадах. Злева ад гасцінца слаўся шырачэзны разлог бура-зялёнага тарфяніку, на якім святлела шкельца невялікага возера. У лагчыне вілася, пабліскваючы на сонцы, рачулка. Праз яе быў пакладзены драўляны мост з дзіўнай назвай «Курыны». Можна было бясконца, абапёршыся на парэнчы, любавацца гульнёю святла ў струменях, заслухоўвацца пералівістым булькатаннем вады, узірацца ў разнаколернасць каменьчыкаў на дне. На Курыным мосце я не затрымоўваўся толькі раніцою, баючыся спазніцца ў школу. Ідучы ж да хаты, прыпыняўся заўсёды. Затрымаўся і ў той далёкі вераснёўскі дзень. Пачаў кідаць у ваду каменьчыкі, але хутка заўважыў, што з узгорка з'язджае нейкая фурманка. Стала няёмка, што мяне ўбачаць за такім пустым заняткам. Маўляў, замест таго, каб вучыць урокі, забаўляецца. Я закінуў на плячо торбачку з кніжкамі і пайшоў краем гасцінца, узбіваючы босымі нагамі пыл. Фурманка хутка мяне дагнала. Яна аказалася брычкай, запрэжанай каштанавым жарэбчыкам. На брычцы сядзелі мужчына і жанчына. Яны былі маладыя, прыгожыя і апранутыя не як усе мы, па-сялянску, а па-гарадскому. Пэўна, былі настаўнікамі. «Пру!» – затрымаў жарэбчыка мужчына. «Сядай, хлопчык, падвязём». Мяне лішні раз упрошваць не трэба было. Хуценька ўзабраўся на брычку і ўмасціўся ў перадку. Ногі ж свае, запыленыя і даўнавата мытыя, падкурчыў пад сябе, бо было няёмка перад гэтымі ахайнымі і чыстымі людзьмі. «Куды далёка ідзеш?» – пачалі распытваць незнаёмыя. «У Гінеўку». «У якім класе вучышся?» «У 4-м». «А поспехі якія?» «Ды як калі?» – ухіліўся я ад канкрэтнага адказу. «Мусіць, з арыфметыкай цяжкавата», – засмяялася жанчына. «Угу», – апусціў я галаву. «А які ўрок табе найбольш падабаецца?» «Гісторыя», – пажвавеў я. «Слухаў бы настаўніцу цэлы дзень. Так цікава». Мужчына паклаў мне на плячо руку і сур'ёзна сказаў: «Вырасцеш, станеш гісторыкам». І я не заўважыў, як пад'ехалі да хутара. Падзякаваў добрым людзям, саскочыў з брычкі і пабег сцяжынкаю ў бок бярэзніку, каля якога стаяла наша хата. З таго часу прайшло шмат гадоў. Скончыў я школу, затым інстытут, і тое прароцтва на гасцінцы спраўдзілася. Я стаў гісторыкам. І не проста гісторыкам, а археолагам. Гэта значыць тым, хто вывучае дапісьмовае мінулае нашага народа шляхам раскопак. Я быў шмат у якіх археалагічных экспедыцыях. Раскопваў пад Бранскам жыллё першабытнага чалавека, збудаванае з вялізных мамантавых костак. Расчышчаў старажытныя шахты каля Ваўкавыска. Вывучаў тарфянікавыя стаянкі ў Падзвінні і рэшткі паселішчаў каменнага веку на Нёмане і Віліі.
Часта хацелася ўявіць жывымі нашых даўно зніклых з зямлі далёкіх продкаў. Каля агнішчаў, на паляванні, на рыбнай лоўлі, у шахце, па здабычы крэменю, за вырабам каменных прылад. Якія песні яны спявалі, аб чым марылі. Так і з'явілася гэта кніжка, у якой прыдуманы розныя падзеі і здарэнні з жыцця людзей каменнага веку. Але прыдумаў я не з галавы, а на падставе вывучэння адкапаных рэшткаў паселішчаў, прылад працы, рэчаў побыту, знойдзеных на іх, жылля і пахаванняў, на падставе ўяўленняў першабытнага чалавека, сляды якіх захаваліся ў некаторых нашых песнях і казках. Рашыў напісаць кніжку для вас, юныя чытачы. Напісаць, памятаючы і пра таго хлопчыка, што ў далёкія пасляваенныя гады так любіў спыняцца і марыць на Курыным мосце. Что такое каменный век? Каменный век – самы старажытны перыяд у гісторыі чалавецтва. Да таго ж ён і самы працяглы, бо пачаўся больш як 1 000 000 гадоў таму назад, а скончыўся толькі ў канцы 3-го тысячагоддзя да нашай эры. Чаму век каменны? А таму, што тагачасны чалавек ні медзі, ні жалеза яшчэ не ўмеў выплаўляць, а амаль усе прылады працы вырабляў з крэменю або іншых парод каменю, з якіх пры разбіванні можна было атрымаць вострыя рэжучыя краі. Крамянёвымі былі ручныя секачы, нажы, скрабкі, скоблі, разцы, шылы, наканечнікі дзідаў і стрэлаў, сякеры, цяслы. У канцы каменнага веку паявіліся крамянёвыя сярпы. Некаторыя рэчы вырабляліся з косці, рогу і дрэва. Вучоныя, якія даследуюць каменны век, падзяляюць яго на старажытны каменны век, палеаліт, сярэдні, мезаліт і новы неаліт. Выдзеліўшыся з жывёльнага свету як істоты, што жылі і працавалі калектыўна, размаўлялі і абстрактна мыслілі, людзі ў палеаліце авалодалі агнём, пачалі будаваць жыллё, апранацца ў звярыныя шкуры, вырабляць каменныя прылады працы. Асноўным заняткам тады было паляванне на маманта, шарсцістага насарога, паўночнага аленя, дзікага каня і іншых жывёлін, а таксама збіральніцтва ядомых раслін, птушыных яек, малюскаў. У канцы палеаліту распаўсюджваецца і рыбалоўства. Першыя людзі на зямлі жылі гуртамі. Так было лягчэй здабываць сабе ежу і абараняцца ад драпежнікаў. Пазней людзі пачалі аб'ядноўвацца ў радавыя абшчыны, якія складаліся з родзічаў. Жанчыны адыгрывалі вялікую ролю ў першабытным грамадстве. І вучоныя называюць такія калектывы мацярынскімі радавымі абшчынамі. Члены родаў супольна палявалі і працавалі, а ўсё здабытае дзялілі пароўну. У каменным веку не было падзелу на бедных і багатых, не было прыгнёту аднаго чалавека другім. У познім палеаліце зарадзілася і пачало развівацца першабытнае мастацтва. Узнікла вера ў надпрыродныя сілы. Людзі не маглі правільна растлумачыць прыродныя з'явы. Яны лічылі, што змены пораў года, рухі нябесных свяціл, існаванне жывой і нежывой прыроды залежыць ад волі розных духаў і багоў. Гэтыя духі і багі ва ўяўленні першабытнага чалавека былі добрыя і благія, маглі шкодзіць або дапамагаць.
Іх трэба было залагоджваць падарункамі, малітвамі. Свяшчэннымі лічыліся і розныя жывёлы, дрэвы, камяні, горы, нябесныя свяцілы. Магічная сіла прыпісвалася некаторым прадметам, зубам звяроў, бурштынавым вырабам, скульптурам людзей і жывёл. Існавала вера ў замагільнае жыццё. Палеаліт прыпаў на суровы для старажытнага чалавека час, ледавіковую эпоху, калі значную частку паўночнага паўшар'я, у тым ліку і Беларусі, неаднаразова пакрывалі вялізныя ледавікі. У такіх цяжкіх умовах, змагаючыся з холадам і голадам, першабытныя людзі не толькі выжылі, але і развівалі сваю культуру. Каля 10 000 гадоў назад, з канцом ледавіковай эпохі, пачаўся мезаліт. Паступова цяплеў клімат, раслінны і жывёльны свет станавіўся падобны да сучаснага. Тэрыторыі, якія вызваляліся з-пад лядовага палону, засяляў чалавек. Для новага часу найбольш характэрным стала распаўсюджанне лука са стрэламі, дробных крамянёвых вырабаў, мікралітаў, з якіх майстраваліся нажы, гарпуны, стрэлы. У мезаліце радавыя абшчыны аб'ядноўваюцца ў плямёны. Неаліт на Беларусі пачаўся ў 5 тысячагоддзі да нашай эры і вызначыўся перш за ўсё вынаходніцтвам глінянага посуду, зараджэннем жывёлагадоўлі і земляробства. Аднак і ранейшыя заняткі – паляванне, рыбалоўства і збіральніцтва – давалі чалавеку шмат харчавання. Жывёлагадоўля і земляробства выклікалі паяўленне і адпаведных прылад – крамянёвых сярпоў для жніва і разакоў для нарыхтоўкі корму, зерняцёрак, матык. Высякаліся лясы і хмызнякі пад палі, а для гэтага трэба было шмат добрых сякер. Таму людзям стала недастаткова крэменю, які сустракаўся на паверхні. Яго пачалі здабываць шахтавым спосабам з крэйдавых радовішчаў. Развіццё земляробства і жывёлагадоўлі павялічвала колькасць харчу. Адпаведна гэтаму вырасла і насельніцтва. Людзі ішлі на яшчэ не занятыя землі, будавалі там новыя паселішчы. Ну, а зараз, калі вы даведаліся, што такое каменны век, калі ласка, на наступныя старонкі кніжкі, на сустрэчу з людзьмі той эпохі. Працяг будзе.